день повны радості настав, якога кожны з нас чакаў. Шановныя сябры, гэта словы з велікоднай песні. І сёння праграма «Мова на нова» святкуе Вялікдзень. І паразмаўляем сёння мы з каталіцкім святаром, айцом Дмітром Паступам. Вітання, хвала Христу. Хвала навекі. Ксёнд Дмітр, калі ж аднесціся да самога слова «Вялікдзень», да назвы свята? Ужо сама назва кажа нам, што гэта самае вялікае свята для хрысціянаў. У чым жа ж тэалагічнае значэнне, сэнсы гэтага свята для вернікаў? Па-першае, у гэты дзень адбываецца найвялікшы цуд, на які чакае хрысціянскі народ, уваскрасенне самого Хрыста. І такая ось такая моя думка, заўсёды так разважаў неяк, так сам сабе нават на тэму Вялікдня. Як гэта цікава адбываецца, што аніводзін Бог не стаўся чалавекам ні воднай рэлігіі, а тым больш не памёр за чалавека і не ўваскрэс для яго. І мы менавіта ў гэты вялікі дзень, інакш называем яго Вялікдзень, Пасха, азначаем тое, што наш Бог для нас уваскрос. І он выслужыў для нас збаўленне. Ксёндз Дмітр, як трэба падрыхтавацца да сустрэчы Вялікадня? Гэта таксама такое вельмі цікавае пытанне, таму што мы больш за ўсё, ведаеце, шыкуемся ў такі спосаб, што прыбіраем свае хаты, малюем пісанкі, ну, гэтыя яйкі, каляруем іх, прыгатаўліваемся праз закупы і гэтак далей, можам сабе гэтыя знешныя формы прыгатаўлення сабе зараз узгадваць вельмі шмат, але гэта насамрэч у нашай каталіцкай традыцыі, такой моцна такой касцёльнай, можна сказаць. Это не мае вялікшага сэнсу, калі мы, напрыклад, не пойдзем да споведзі, не паяднаемся з Богам, калі мы не прымем камунію святую, святыя дары падчас святаў Вялікдня. Заўсёды сабе такія задаю пытанні, і вучням, з якімі я таксама і размаўляю, і вучу, які сэнс гэтых, можа быць, нават маляваных яек, калі ў нас сэрца пустое, калі ў нас сэрца поўнае граху, напрыклад, калі мы не паяднаныя з нашымі блізкімі роднымі, а перш за ўсё мы не паяднаныя з Богам. Так, які сэнс у тым, што ў нас чыстыя вокны дома, а не чыстая душа, так, і сумленне. А якія святочныя традыцыі ёсць, звязаныя са святам Вялікадня? Ну, перш за ўсё, канешне, калі мы прыгатаўліваем сваё сэрца, і ўжо пазней, пасля прыгатавання гэтага сэрца, мы прыгатаўліваем, канешне ж, нашы знешнія прыкметы гэтага свята, напрыклад, такія як прыгатаванне святочнага кошыку, так? Бо мы першае ў наше чыстае сэрца хочам наталіць нашае цела святымі стравамі, напрыклад, яйкамі асвечанымі ў касцёле, вэндлінамі, каўбасою, кулічамі, напрыклад, так? Гэта ўсё тое, што мае свае знакі са старога запавету. Яйка, напрыклад, знак новага жыцця. Каўбаса – гэта знак гэтага баранка, якога зарэзвалі габрэі на гэты дзень. Гэта пасхальнай ахвяры. Дакладна. Так? Гэта сімвал баранчыка, якога звычайна габрэі на Пасху складалі ў ахвяру і спажывалі пазней, так? Так. І перш за ўсё, гэта, канешне, святкаванне у супольнасці сям'і, так? Бо без супольнасці людзей веруючых, хрысціянаў, такой вялікай традыцыі святкавання Вялікдня таксама не мае сэнсу. Калі мы толькі перажываем сваю веру толькі і выключна для сябе, так і сэнс. Трэба дзяліцца радасцю з некім, тады кажуць, удвая большая радасць, конечно, правда? Канешне, дакладна. Калі гэта супольна можна адзначыць і адсвяткаваць. А дзе мой кошык? Ці добра я падрыхтаваўся? Зараз праверым. О! Ксёндз Дмітр, глядзіце, ці у мяне адпаведныя стравы да Вялікадня тут у кошыку. У мяне яйкі, мяса, кілбаса, пірог, хрэн, соль і перац я яшчэ бачу. Канешне. Гэта ўсё традыцыйныя стравы велікодныя. І, канешне, самы вялікі сімвал Вялікадня – гэта яйка. Так. Чырвонае. А чаму ж яйка сімвал Вялікадня? Таму што яно не мае пачатку і канца, так? Яйка, перш за ўсё, гэта, ведаеце, знак новага жыцця, у якой нараджаецца нешта новае. Скарлупа гэта азначае менавіта гэты гроб, у якім быў Хрыстос. Ведаем, што яйка вельмі лёгка разбіць, так? І таксама муры для Хрыста, якія яго абмяжовалі пры ўваскрасенні, яны нічога не знашлі, так насамрэч. Вось гэта сімвал новага жыцця, проста яйка, дае нам надзею на новае жыццё. І гэтая скорлупа смерці, якая так насамрэч можа на першы погляд быць, здавацца, што можа быць некая перашкода, яна не з'яўляецца так насамрэч для Хрыста ніякай перашкодай. І святочны
Пачастунак велікодны заўсёды пачынаюць з яйка. Так, са свянцонага. Са свечанага яйка, дакладна. Тут я бачу... Мяса. Мяса. Так. Мяса. Што значыць мяса? І это вельмі важная справа. Мяса, калі мы маем, і соль маем, тут бачу, і перац маем. Так. Вельмі добра, таму што гэта паводле старой габрэйскай традыцыі. Забівалі ягнятка на Пасху і прыпраўлялі яго адпаведнымі прыправамі. Так маем соль, перац, хрэн. А Христос гэта новая ягня, якое складаецца таксама ў ахвяру падчас Вялікай Пятніцы. Але мы яго ўжо спажываем як новае цела ў святой камуніі, калі мы прыймаем прычасце ў касцёле падчас святой імшы. Соль гэта яшчэ вялікі хрысціянскі сімвал, які абазначае сэнс, глыбіннае напаўненне. Да, так? І чысціню, і тое, што... ачышчае нас ад сапсутасці, сапсаванасці нашага арганізму, перш за ўсё, але таксама знакі ад сапсаванасці нашай душы. Хрэн. Я чуў, што гэта не абавязковы элемент, але яго вельмі часта кладуць у кошык, так, так, так і асвячаюць таксама. Гэта ўжо болей такая, можна сказаць, польская традыцыя, якая прыйшла, таму што таксама да гэтага велікоднага стала прыносілі гэта прыправы, якія былі такія доўгатэрміновыя. І вось, напрыклад, хрэн гэта адна такая з доўгатэрміновых прыправаў, якая проста вельмі добра дадаецца да мяса, альбо, напрыклад, да журу, які ўжываюць палякі, напрыклад, так, альбо да буракоў. Хлеб таксама мае тэалагічны сэнс, бо Христос гэта ж таксама хлеб. Так, дакладна. Христос падчас апошняй вечэры сказаў: «Бярыце, ешце хлеб, гэта цела маё, якое за вас будзе выдана». І на ўспамін гэтага, канешне, мы асвячаем вось і хлеб, і ввогуле печыва, так? Якое знаходзіцца на нашым велікодным стале. Ксёндз Дзмітэр, як жа вітаюцца на Вялікдзень? Христос уваскрос. Сапраўды уваскрос. Тры разы ці колькі трэба сказаць? Ну, у нас у каталікоў мы вітаемся адзін раз. Нам хопіць аднаго разу проста. Але калі нехта скажа і тры разы, то ж граху не будзе, конечно, правда? Конечно, нічого не станецца. Это тым больш, што часам каталікі таксама вітаюцца тры разы, таму што ёсць у Беларусі, напрыклад, ёсць такі праваслаўны ўплыў, як бы не глядзець, на нашу каталіцкую традыцыю таксама. Да якой пары мы вітаемся? Христос уваскрос. Я сколькі раз перажываў хаця б нават святы Вялікдня, то мы заўсёды так робім, і наскільки я памятаю, гэта першы дзень Вялікдня, вядома, у нядзелю велікодную, у саму Пасху, а другі раз, што мы робім, то у панядзелак велікодны. А пазней ўжо так насамрэч усе ідуць да працы, так? Кожны пападае ў сваё зноў рутыннае жыццё, а ведаем, што ў працы ў нас ёсць і праваслаўныя, і неверуючыя, і гэтак далей, таму не то, што мы адмаўляемся ад гэтага прывітання, не ў гэтым сэнс, але кожны з нас праводзіць больш такое светскае жыццё. То ўжо мы святары, то мы ўжо можам там вітацца, напрыклад, ажно да пяцідзясятніцы, Христос уваскрос, сапраўды уваскрос, так адбываецца. Такога патрабавання вельмі строгага, каб людзі віталіся Христос уваскрос, няма, так? Няма. У чым спецыфіка працы з беларусамі, каталікамі тут у Польшчы? Якія вернікі беларусы? Што можна пра іх казаць? Як яны вось на фоне польскіх вернікаў выдзяляюцца, чым адзначаюцца? Напэўна, з беларускімі каталікамі тут працуецца інакш, чым з беларусамі ў Беларусі. Таму што ведаем, што паз'язджала вельмі шмат людзей, ну, так скажам, высокай інтэлігенцыі. Людзей, якія ўжо так напаважна трактуюць веру, не можа нават з традыцыі, а калі якія нечага большага патрабуюць ад свае веры. Не так, што бабця мяне навучыла, я вось хожу ў касцёл зараз і праз усё жыццё, а ў пэўны момант я ўвогуле гэта закідваю. Гэта такі больш рацыянальны падыход? Так, так ўжо больш рацыянальны, ўжо больш такі паважны, сур'ёзны да веры і паглыбленне сваёй веры менавіта праз розум. І не толькі пачуцці, не толькі традыцыю, але ўжо такі разумовы падыход да справ веры. Вы працуеце ў Лодзі, так? Кіруеце суполкай каталіцкай мясцовай ў Лодзі. А што пра яе можна казаць? Як, наколькі яна актыўная? Кірую, то гэта зашмат сказана. Я проста з'яўляюся такім, можна сказаць, прынамсі я так кажу, каб так было. Адзін з удзельнікаў гэтай супольнасці, бо святар, канешне, надае нам сэнс, так? Надае нам некі такі накірунак. Але я таксама з'яўляюся гэтым членам гэтай суполкі, перш за ўсё. У актыўнасці, то мы перш за ўсё, дзякуючы таму, што я і з'яўляюся вікарым у парафіі польскай, то я так стараюся, каб зінтэграваць, можна сказаць, нашых і беларусаў, і палякаў, нават праз супольныя святкаванні, напрыклад, святаў, Вялікдзень. У нас у тамтым годзе адбылася
першая, хіба адзіная ў Польшы літургія двухмоўная. По-польску, по-беларуску адразу. Але як гэта выглядала? Гэта асобныя часткі былі на розных мовах ці быў пераклад нейкі? Быў і пераклад, і іншыя часткі на розных мовах. Таксама, каб не пакрыўдзіць палякаў, але таксама палякі да нас дастасоўваліся, каб не пакрыўдзіць беларусаў. І вось я менавіта сябе так паміж іншымі адчуваю такім вогнішчам, які сцяляе, можна сказаць, і частку польскай парафіі, і нас, беларусаў. І мы так усе разам стараемся, каб перш за ўсё сканцэнтравацца на тым, хто ў вас крос і хто для нас з'яўляецца, як і для палякаў, так і для беларусаў, адзінаю мэтаю такою нашага святкавання і быцця ўвогуле хрысціянінам. Каталіком. Службы вы вядзеце па-беларуску ў Лодзі, так? Гэта беларускамоўная ў вас супольнасць каталіцкая. Так, але гэтыя службы ў нас адбываюцца раз на тыдзень, у нядзелю заўсёды. Альбо некія іншыя нагоды ёсць у нас да святкавання, тады мы дадаем святую імшу да гэтай нядзельнай. Але так звычайна я малюся на па-польску там. Працуеце ў польскай парафіі? Так, служу ў польскай парафіі нормальна. Чи ведаюць палякі нешта пра беларускую мову? І якая ў іх здараецца рэакція, калі яны даведваюцца больш? У маёй парафіі гэта адбываецца вельмі пазітыўна, бо я генеральна вельмі пазітыўны чалавек. І з палякамі, калі я нават ці то хожу па калядзе, напрыклад, мы як святары ходзім па калядзе, ці ў звычайных размовах. Я вучу ў школе польскай таксама дзяцей. Па-польску, так? Па-польску, так. Вельмі часта пытаюцца, бо яны зацікавлены. Ці польская мова шмат адрозніваецца ад беларускай мовы. Просяць мяне падаць прыклады беларускіх словаў. Яны вельмі зацікаўлены і скажу так, што, напрыклад, на маёй польскай парафіі, там, дзе я працую, вельмі пазітыўны мае сэнс тое, што ў іх працуе беларускі святар. Так? Так, вельмі пазітыўны. Гэта, напэўна, пашырае іх на гарызонты і ломіць стэрэатыпы пэўныя. Дакладна. І ўяўленні, так? Так, бо я стараюся таксама для сваёй польскай парафіі, таксама як і для беларусаў. І заўсёды нагадваю ім пра тое, што я, канешне, беларус, што я люблю сваю бацькаўшчыну, але таксама я зараз тут і я зараз для іх. І дзялюся тым, што проста маю, па-першае, сваёй верою. Ці цяжка захаваць беларускую мову тут, у Польшчы, у польскамоўным асяроддзі? Гэта патрэбен высілак пэўны, нейкая адказнасць, усведамленне адказнасці, так? Што мы мусім... Шчыра кажучы, то для мяне гэта не высілак ніякі. Таму што увогуле, калі ўсе гады браць, што я жыву тут у Польшчы, гэта ўжо больш за 13 гадоў практычна. І, канешне, ёсць наляцеласці з польскай мовы. Я ведаю пра гэта, і мне заўсёды мама пра гэта кажа. Ужо нават і з мамай размаўляю вельмі часта па-беларуску, увогуле з бацькамі. Таму яна мне прывозіць кніжкі беларускія. Таксама перадае, мы падпісаныя на Караткевіша, напрыклад. Там, дзе ўвесь час гэта трэба шліфаваць сваю мову. Канешне, яна чытаецца не ўслых, але заўсёды ёсць некая такая мабілізацыя, каб не ўпасці ў бруд тварам, так, як гэта кажуць, калі цябе нават будзе хтосьці пытацца нешта па-беларуску, так. То чытанне заўсёды дапамагае. Услых. Услых асабліва. Ну і размовы, напэўна, з беларускамоўнымі людзьмі, беларускамоўнае асяроддзе, гэта заўсёды плюс. Дарагія беларусы, шаноўныя вернікі і невернікі, можа, тыя, хто каму Бог дапамагае ў жыцці, хто думае, што можа Бог не існуе. Мы перажываем вялікую ўрачыстасць Хрыста, які ўваскрос, перамог смерць і дае нам надзею на вечнае жыццё. Таму з гэтай нагоды, перш за ўсё, хачу вам сказаць, упэўнены ў тое, што Хрыстос ўваскрос, сапраўды ўваскрос. Каб ён надаваў нам сэнс нашага жыцця, сэнс нашага існавання, сэнс нашых змаганняў, можа быць, нават. Але таксама і падбадзёрваў нас у тым, што нам, можа быць, часам не ўдаецца. Няхай Бог, які прыходзіць у сэрца кожнага, не гледзячы на тое, ці ён верыць, ці ён не верыць, ці ён каталік, ці праваслаўны, няхай ён кожнаму і кожнай з вас благаслаўляе і адорвае сваімі патрэбнымі ласкамі. Ну, і згодна з традыцыяй, трэба пачаставацца яйкам, але перад гэтым, канешне ж, трэба пагуляць у біткі, бо біткі – гэта катлеты з мясам, а мы гуляем у біткі. Вы выйгралі. То вам маё яйка. Дзякую. Са святам, з вялікаднем. Хрыстос уваскрос. Сапраўды уваскрос. Хрыстос уваскрос.